Вітаю вас! У эфире новины Витебской области, у студии Артур Смоляков. Самая важная профессия. У День маці шматдзетных жанчын паўночнага рэгіёна ўзнагародзілі ў віцебскім аблвыканкаме. Цудоўнае пераўвасабленне. Дзень добра і прыгажосці арганізавалі для жанчын-маці Віцебскага района. Тэатральная буфанада на вялікай сцэне. У Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа прэм'ера. Самая важная профессия. День маці адзначаюць сёння ў Беларусі. Шматдзетных жанчын паўночнага рэгіёна ўзнагародзілі ў віцебскім аблвыканкаме. 7 жыхарак вобласці, якія выхоўваюць 5 і больш дзяцей, атрымалі ордэн маці. Яшчэ 25 сталі лаўрэатамі прэміі імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Тусналобавай-Марчанкі. Урачысты прыём у Віцебску штогод збірае жанчын з усяго прыдзвінскага краю, якія прысвяцілі сябе мацярынству. Урачыстай абстаноўцы ім уручаюць узнагароды, кветкі, грашовыя прэміі. Віншаванні і словы падзякі за нялёгкую працу маці прагучалі ад кіраўніка рэгіёна Александра Суботіна. Ён адзначыў, што вялікія дружныя сем'і, дзе растуць здаровыя дзеці, залог моцы асноў нашай краіны. Абарона мацярынства і дзяцінства – прыярытэт дзяржаўнай палітыкі. Усе шматдзетныя сем'і Віцебскай вобласці сёння ахоплены падтрымкай і гарантыямі ў сферах сацыяльнай абароны, аховы здоровья и адукации. Мамы цветущие, такие радостные. И понятно, что у них за плечами такой огромный труд. Каждого ребенка накормить, одеть, досмотреть. Плюс еще работа. Это, наверное, и есть трудовой подвиг, который сложно описать и сложно как-то представить тем, кто этим не занимался. Поэтому им огромное спасибо, терпение им, здоровья. Ну и пожелать только самого светлого, доброго. Пусть все получается. Один ребенок – это счастье, а когда их 5, это великое счастье. И я благодарна, наверное, Богу за то, что Он подарил мне столько деток. У меня очень дружная, большая семья, теперь счастливая. Я всех деток очень люблю. Детки тоже каждый день, они просто об этом говорят. Это, наверное, просто переполняет такие чувства, когда они каждое утро просыпаются и сразу же бегут к маме и говорят: «Мамочка, мы тебя очень любим». Нельзя превращаться только в воспитателя, нужно быть другом своему ребенку. Ведь когда мы общаемся на равных с ними, они нам доверяют, они нас чувствуют, а мы в свою очередь можем понимать то, что мы для них всегда будем тем источником опоры и защиты, в который они всегда, безусловно, придут. Поэтому, знаете, мне кажется, это самые приятные тревоги и хлопоты в жизни. Орден матери очень почетно для меня, для моей семьи. Для моих родственников, опять-таки, мной бы очень гордился мой отец. И все обрадовались, мы обнимались, мы уже думали, как мы будем отмечать, уже готовим тортик. Я очень благодарна, что оценили и мне вручают эту премию. Для меня это очень почетно, да, почетно. Тем более премия такой героической женщины. Она наша палачанка, наша землячка. Для меня это вообще очень торжественно и приятно. З моманту заснавання абласной прэміі імя Зінаіды Тусналобавай-Марчанкі яе ўладальніцамі сталі больш за 600 жанчын паўночнага рэгіёна. Важнай дзяржаўнай узнагароды ордэна маці на Віцебшчыне ўдастоена 1145 прадстаўніц прыгожага полу. Сёлета 37. З нагоды свята ўрачыстыя мерапрыемствы і цырымоніі ушанавання жанчын ладзяцца ва ўсіх раёнах вобласці. Але самыя шчырыя і цёплыя словы падзякі яны атрымаюць дома у сваіх сем'ях. Дзень маці – свята ў гонар жанчын, якія падарылі жыццё, клопат і любоў. У віншавальным лісце кіраўніцтва Віцебскай вобласці падкрэслівае, менавіта ад маці залежыць, якія маральныя ўрокі атрымае маленькі грамадзянін, якія каштоўнасці стануць для яго найбольш важнымі, якую будучыню ён пабудуе. А гэта залог стабільнага развіцця нашай краіны. Ахова мацярынства і дзяцінства застаецца прыярытэтным напрамкам дзяржаўнай палітыкі. Сёння ў Віцебскай вобласці амаль 12 000 шматдзетных сем'яў. Тыдзень бацькоўскай любові, які стартаваў у краіне, пацвярджае высокі аўтарытэт і найважнейшую ролю сям'і ў нашым грамадстве. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Александр Суботін і кіраўнік дэпутацкага корпусу Дмітрый Дзямідаў пажадалі мамам доўгага і шчаслівага жыцця ў асяроддзі блізкіх людзей, каб дзеці апраўдвалі надзеі, радавалі сваімі дасягненнямі, дарылі клопат і ўвагу.
Дзень маці – асаблівае свята для жанчын, якія зараз знаходзяцца ў Віцебскім абласным клінічным радзільным доме. Адны толькі чакаюць з'яўлення немаўля на свет, іншыя зусім нядаўна сталі матулямі. У якасці віншаванняў кранальныя вершы і песні, цёплыя пажаданні і словы ўдзячнасці ад начальніка галоўнага ўправлення па ахове здароўя Віцебскага аблвыканкама Михаіла Вішнявецкага. З пацыенткамі радзільнага дома ён абмеркаваў ролю мацярынства ў сучасным грамадстве, нялёгкую працу по выхаванні дзяцей і падтрымку маладых сем'яў з боку дзяржавы. Усе жанчыны да свята атрымалі кветкі. Ждать первого ребенка – это очень волнительно, потому что ты в предвкушении, ты не понимаешь, чего ты ждешь, как все пройдет, насколько гладко. Но я думаю, в поддержке такого коллектива роддома должно быть все хорошо. Мы готовились, планировали этого ребенка. Хотелось бы, конечно, в этот день поздравить всех мам нашей страны с таким великолепным праздником. Пускай их сердца будут наполнены любовью, заботой, лаской и трепетом к своим детям. Государство делает, безусловно, очень много для того, чтобы сохранить это материнство и детство, чтобы традиции семьи у нас были на первом месте, чтобы каждая женщина, которая хочет стать мамой, она, конечно же, не боялась, она чувствовала поддержку. Безусловно, в первую очередь это поддержка семьи, но и рядом, чтобы была поддержка государства. Чтобы у нас семьи были полноценные, полные, большие, это всегда будет приносить и счастье, и улыбку в дом, а государство всегда поддержит. Сёння дзяржава клапоціцца пра будучых мам. Бясплатнае медыцынскае суправаджэнне цяжарнасці і родаў, сацыяльны адпачынак на гэты перыяд, камфортныя радзільныя дамы з сучасным абсталяваннем, кваліфікаваны медыцынскі персанал. Падтрымка мацярынства і дзяцінства – адзін з брэндаў Беларусі. Цудоўнае пераўвасабленне. У дзень маці Віцебскае абласное аддзяленне рэспубліканскай грамадскай арганізацыі «Беларускі дзіцячы фонд» разам з сеткай цырульняў арганізавалі дзень добра і прыгажосці. Падарылі жанчынам маці магчымасць прысвяціць час сабе, крыху адпачыць і навесці глянец. Сёлета ў салон прыгажосці запрасілі 10 мам з Віцебскага раёна, з прыёмных і замяшчальных сем'яў, а таксама тых, хто мае патрэбу ў асаблівай увазе. Па жаданні жанчын майстры бясплатна зрабілі манікюр, стрыжкі і прычоскі. Пасля працэдур жанчыны атрымалі салодкія падарункі і накіраваліся на экскурсію ў музей гісторыі Заронаўскага краю. У нас в семье воспитывается 3 мальчишек. С утра они поздравили маму с праздником. Каждый приготовил свой подарок своими собственными руками. И в честь праздника сегодня мы получили такой приятный бонус – посетить салон красоты. Я сама являюсь мамой и знаю, насколько это торжественный и праздничный день для всех мам. И поэтому мы рады дарить мамам улыбки, счастье и красоту. В этот праздничный день мы хотим создать замечательное настроение для женщин, у которых очень много повседневных забот. Мы их приглашаем в парикмахерскую для того, чтобы они могли отвлечься и получить замечательное настроение. Они выходят с горящими глазами, они выходят с нашими подарками. И это все помогает создать хороший праздник. Разам рабіць гэты свет лепшым. Акцыю праводзяць некалькі гадоў, і яна стала добрай традыцыяй. За стварэнне святочнага настрою матулям для работніц цырульні, падзякі і шчаслівай усмешкі прыгажунь. А яшчэ сертыфікат ад Беларускага дзіцячага фонду за ўдзел у развіцці традыцый міласэрнасці і дабрачыннасці. Цёплыя і шчырыя эмоцыі. Супрацоўнікі дзяржаўтаінспекцыі павіншавалі жанчын-вадзіцеляў з днём маці. Інспектары спынялі аўтамабілі на плошчы Свабоды ў Віцебску. Замест звычайнай праверкі дакументаў цёплыя словы і сувеніры ў падарунак. Акрамя таго, вартавыя дарожнай бяспекі нагадалі кіроўцам правілы перавозкі дзяцей у аўтамабілях. Віншавальныя акцыі ў абласным цэнтры сталі традыцыйнымі, аднак заўсёды выклікаюць прыемнае здзіўленне ў вадзіцеляў. Жанчыны падзякавалі супрацоўнікам ДАІ за выдатны пачатак святочнага дня и добрый настрой. Лица госавтоинспекции, примите небольшой подарок от нас. Хотим вам пожелать крепкого здоровья, улыбки на вашем лице, хорошего настроения. Приезжали мимо, гулять, едем с малышечкой. Спасибо вам большое.
Мы очень рады, что у нас такие сотрудники. Вообще, и вам тоже всего самого наилучшего. Этот день действительно важный для каждого человека в жизни, потому что этот День матери отмечается. Госавтоинспекция не может оказаться в стороне, потому что действительно теплый, светлый праздник, когда мы можем поздравить наших мам с этим чудесным праздником. Поэтому госавтоинспекция останавливает для проверки автомобилей, а соответственно дарит теплые эмоции. Жанчыны-водители атрымалі ад інспектараў не толькі віншаванні і сувеніры, а і пажаданні безаварыйнай дарогі. Сёння праваслаўныя святкуюць пакровы Прасвятой Багародзіцы. Ва ўсіх храмах ладзяцца святочныя набажэнствы. Вернікі просяць у нябеснай заступніцы Дзевы Марыі абароны і дапамогі, моляцца аб здароўі сваіх родных і блізкіх. Свята пакровы сімвалізуе сабой еднасць надзеі, веры і любові, асноўных хрысціянскіх дабрадзейнасцяў. У гэты дзень прынята рабіць людзям дабро, дарыць радасць і часцінку сваёй душы. На пакровы адбываецца першая сустрэча з зімой. У народзе па надвор'і ў гэты дзень вызначалі, якой будзе зіма. Калі на пакровы вецер з усходу альбо адлятаюць журавы, зіма будзе ранняй і халоднай. Тэатральная буфанада на вялікай сцэне. Прэм'ера ў Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа. Пастаноўку паводле п'есы «Мяшанскае вяселле» Бертольда Брэхта коласаўцы назвалі «Вяселле буф». Наша здымачная група напярэдадні пабывала на рэпетыцыі. Для жанру буфанады, у якім пастаўлены спектакль, характэрная камедыйнасць, камічнасць і гратэск, карыкатурныя персанажы і экспрэсія, пародыя і прыёмы кірмашовага тэатру. Героі імкнуцца паказаць сябе лепшымі, чым ёсць насамрэч, але з кожнай хвілінай прыстойныя паводзіны ператвараюцца ў непрыстойныя, ветлівасць у пагарду, а каханне і сямейныя каштоўнасці у пакутніцтва. Это одна из ранних пьес Брехта, и тут нет таких больших философских воплощений, как у него в последующих пьесах. Ну, такая, как бы вроде бы легковесная, но достаточно такая и вечная в то же время, потому что в оригинале называется «Мещанская свадьба» и критикует вот этот уклад бытовой обывателя. Я не припомню, каб я, наприклад, тут у гэтым тэатры працавала ў такім стылю. Таму што гэта сапраўды недзе клоунада, вот як кажуць, як вось ёсць спектаклі Палоніна і гэтак далей. І тут персанажы вельмі цікавыя. Тут не тое, што і пражыванне ёсць, але яшчэ трэба выканаць гэта характар і характарыстыку, і, можа, пластыку таго персанажа, якога ты будаш іграць. Ну, гэта цікава, вельмі цікава, але складана, скажу, таму што мы все павінны рухацца, як вы знаеце, як той адзін механізм. «Вяселле буф» пастаноўка ў іранічна-сатырычным ракурсе. У фінале спектакля з прыпудранасці, прыгладжанасці вылезуць смешныя іранічныя пачвары, якія разбураць усё навокал, адзначае рэжысёр і мастак спектакля. Напрыканцы выпуску да навін спорту. 7 каманд з гарадоў і райцэнтраў Прыдзьвінскага краю сабрала ў Віцебску першынство вобласці па валейболе. Спрэчку на паркеце вядуць 13 і 14-гадовыя дзяўчаты. Яны прадстаўляюць спартыўныя школы Шуміліна, Бешанковічаў, Міёраў, Пастаў, Оршы, Новаполацка і абласнога цэнтра. Арганізатары спаборніцтваў не дзялілі валейбольныя дружыны на падгрупы, а арганізавалі турнір па кругавой сістэме. Кожная гульня, як і ў дарослых, складаецца з 5 партый. Цана перамогі высокая, мацнейшая каманда адправіцца на свае першыя рэспубліканскія старты. Валейбалісткі будуць абараняць гонар паўночнага рэгіёна на спартакіядзе спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ. Новополоцк и Витебск однозначно будут спорить за первое-второе место. Ну, я думаю, еще команды остальные тоже составят конкуренцию и поборются, покажут хорошую, красивую игру. Вместе мы играем уже довольно-таки долго, около 5 лет. Эти соревнования у нас самые ответственные в году, что это область с выходом в дальнейшем на республику. На республику выходит команда, которая занимает первое место, и могут добрать по 2 человека с других команд. В основном мы наигрывали игровые моменты, расстановку, где-то страхуем, где-то нападаем. В общем-то, мы пытались максимально улучшить нашу игру перед данными соревнованиями. Перед этими соревнованиями мы, наверное, больше тренировали прием и подачу. Ну и, в принципе, технику старались подтянуть. Спартакіяда спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ па валейболе сярод дзяўчат 2011-2012 гадоў нараджэння 27 кастрычніка стартуе ў Гродні. Сярод фаварытаў спаборніцтваў спецыялісты называюць каманды Новаполацка і Віцебска.
Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебска-облгидромета, у ближайшие сутки по области будет воблачно с прояснениями. Ночью в многих районах короткочасовые дожди. Местами магчымы мокрый снег. Днем местами невеликие дожди. Ветер заходний, паўночна-заходний 4-9 метров в секунду. Температура поветра в ночи плюс 1,6. Днем от 5 до 10 градусов тепла. У Витебску будет воблачно с прояснениями, короткочасовые дожди. Температура поветра ночью плюс 3-5, днем 5-7 градусов тепла.